Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. На мінулым тыдні дэпутаты Палаты прадстаўнікоў канчаткова прынялі зменены закон об СМИ, об сродках массовой информации. Той закон, у адпаведнасці з якім мы надалей будем працаваць для вас. Закон широко абмяркоўваўся і ў журналісцкай супольнасці, і сярод гледачоў, чытачоў, тых, хто карыстаецца тым контентам, які мы вырабляем. Усё таму, што, да прыкладу, зайшла размова пра тое, што для таго, каб напісаць любы каментар пад любым артыкулам, вам трэба будзе абавязкова назвацца, ідэнтыфікавацца. Увогуле, заўваг і прапаноў да гэтага закона было вельмі шмат. А што ў выніку атрымалі, мы і сёння абмяркуем з дэпутатам Палаты прадстаўнікоў Ганнай Канапацкай і намеснікам старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олегам Агеевым. Але перш чым задаць вам першае пытанне, я, так бы мовіць, для разгону попрошу нашего режиссера поставить запись, кавалочек запису моей размовы с первым наместником министра информации Павлом Лёгкім. Я ў яго запытаўся, як ён увогуле ставіцца да гэтага закона, і на яго меркаванне гэты новы закон ён аблегчыць працу журналістаў ці наадварот ускладніць яе. Вось, калі ласка, што адказаў намеснік министра информации. На мой взгляд, данный закон облегчит жизнь журналистам. И я считаю, что во всяком случае для профессионального сообщества это все же шаг вперед, принятие такого закона. Меня могут за эти слова критиковать, могут со мной не соглашаться, но вот мое личное убеждение состоит в том, что закон в этой его редакции это шаг вперед для развития белорусского медиапространства, и для белорусской журналистики это позитивное движение. Вось такое меркаванне у першага намесніка міністра інфармацыі Павла Лёгкага, што гэта такі крок наперад і для ўсёй нашай журналісцкай супольнасці, і для развіцця нашай медыапрасторы Беларусі. Першым з такого заканадаўчага пункту гледжання мы попросім каментара у спадарыні Ганны Канапацкай. Олег, ваше меркаванне. Вы згодныя, вот як прадстаўнік Беларускай асацыяцыі журналістаў, тым, што зараз просто рыўком такім беларуская супольнасць журналісцкая пачне развівацца? Ну, гэта ўсё залежыць ад таго, куды павінна крочыць медыасупольнасць. І калі мы плануем, каб нашы медыа былі больш вольныя, каб там без перашкод распаўсюджвалася шмат меркаванняў, тады гэта нельга назваць крокам наперад. А вось калі мы марым аб тым, чтобы дзяржава кантралявала інтэрнэт, кантралявала незалежныя сродкі масавай інфармацыі, тады, мабыць, у гэтым выніку крок наперад зроблены вельмі вялікі. Але ж, на жаль, наколькі гэта будзе адпавядаць тым міжнародным абавязальніцтвам, якія наша краіна ўзяла у плане рэгулявання свабоды слова, з гэтым можна паспрачацца, і далучуся да тых, хто крытыкуе Міністэрства інфармацыі з боку гледжання свабоды меркаванняў. Ну, пра тое, што крытычнага ёсць да гэтага закона, да спадарыні Ганны Канапацкай. Ведаеце, я спытаўся у генеральнага дырэктара Тутбай Медыа Людмілы Чэкінай яе меркаванне наконт этого закона. Яна мне приблизно так вельмі вобразна сказала так, што першапачаткова ў першай рэдакцыі законопроект быў вельмі драконаўскі, а потом яго крыху так подправілі, і ён зараз драконаўскі, але з таким з добрым манікюрам. Ваше меркаванне, ўсё ж таки, як было, як стало? Вы знаете, что я, наверное, соглашусь с Людмилой и скажу, что его немножечко отманикюрили. Но слушая вот выступление замминистра, я понимаю, что в июле состоится сессия ОБСЕ, и вот наша делегация поедет вот с таким, знаете, красным флагом. Посмотрите, как у нас здесь хорошо со свободой слова.
Мы приняли даже поправки, которые предлагало там и независимое медиасообщество, и оппозиционный депутат. И, наверное, это у них будет какой-то вот такой лишний козырь в рукаве. Но мы здесь с вами остаемся работать в том правовом поле, которое создает этот уже закон, это уже не законопроект, то есть он уже вот будет рассматриваться в Совете Республики, подписываться президентом и вступать в действие, и мы уже должны быть готовы к тому, что мы по нему работаем. И мы сегодня понимаем, что то, что все ждали, что будет действительно послабление для печатных средств массовой информации, этого не произошло, наоборот, произошло ужесточение и для интернет-СМИ. Ну вот мы дошли до претензий. На сённяшні дзень вот маем канчатковую, фактычна канчатковую версію. Наўрад ці нейкія правкі будуць унесены сенатарамі альбо кіраўніком краіны падчас подпісу. Ваши асноўныя прэтэнзіі да гэтай вот версіі закона? Как уже сказал Олег, он не соответствует тому общему духу либерализации, на который... Давайте не про дух, а про литеру, вот конкретно. Давайте говорить о том, что сохранился заявительный принцип регистрации средств массовой информации. И он, кроме того, распространился на интернет. Кроме того, явное ограничение с точки зрения экономических прав и свобод, когда индивидуальный предприниматель не может сейчас быть редакцией какого-либо средства массовой информации. Да? То есть мы, получается, с одной стороны, государство борется за то, чтобы люди находили себя в бизнесе, там, реализовывали свои экономические потребности, а тут мы одним росчерком пера говорим о том, что нет, ты не можешь быть индивидуальным предпринимателем и работать как средство массовой информации в интернет-просторах. А сегодня на дворе 21 век, мы тут вот почти рукоплещем тому, что принят там 8-й декрет о цифровой экономике. И где эта цифровая экономика в действии? Как она будет развиваться через интернет, через средства массовой информации? Никак. Олег, ваши претензии? Ну, у канчатковым выглядзе гэты законопроект захаваў парадак блакавання ці абмежавання доступу да інтэрнэт-рэсурсаў, які існуе зараз. Мы патрабавалі, каб змянілася становішча і каб толькі па судовым парадку магчыма было абмяжоўваць доступ да онлайн-рэсурсаў. Але ж, на жаль, па-ранейшаму гэту функцыю ў дзяржаве будзе выконваць Міністэрства інфармацыі. Нагадаю, што сама працэдура і крытэрыі, па якіх яны вызначаюцца блакаваць ці выносіць папярэджанні, яны вельмі размытыя, вельмі шырокія. Толькі дабавілася з плюсаў тое, што зараз можна будзе абскардзіць у судовым парадку працэдуру блакавання, ну не працэдуру, а рашэнне аб абмежаванні доступу і рашэнне аб адмове ў аднаўленні доступа да інтэрнэт-рэсурсаў. Гэта адзіныя плюсы, якія, вось, магчыма, Ганна назвала манікюр, так? Усё астатняе, на жаль... На 5 пальцах, а не на 10. Так, а ўсё астатняе, на жаль, засталося ў тым выглядзе, які сведчыць аб тым, што дзяржава па-ранейшаму хоча выкарыстоўваць свае адміністрацыйныя функцыі, каб блакаваць свабоду слова, у тым ліку ў інтэрнэце. Ну, давайте будем еще таки, в отличие от власти, более правдивыми, скажем о том, что еще уменьшится размер штрафных санкций по статье 22.9 КоАП, но он все равно не паритетен, да, то есть если средства массовой информации нарушает законодательство, то на него 200 базовых величин, а если государство нарушает свои же правила, то на него только 50 базовых величин. И тогда о каких равных возможностях можно или равных правах между там, государством и частным сектором может идти речь? Олег. Ну, я яшчэ дадам, што акрамя тых прапаноў, якія былі ў папярэднім праекце закона, мы настойвалі, што існуючы парадак, ён мае шмат хібаў, якія трэба выпраўляць. У тым ліку адна з хібаў – гэта забарона дзейнасці у якасці замежнага журналіста без акрэдытацыі, якую выдае Міністэрства замежных справаў. З гэтым ніхто пакуль з дзяржаўных устаноў працаваць не хоча, і мы глядзім, як развіваецца практыка, калі з нагоды такой забароны ўжо больш за 60 журналістаў толькі ў гэтым годзе былі прыцягнуты да адказнасці па артыкуле 22.9 Кодекса адміністрацыйных праванарушэннях. І гэта не адзіная хіба, якую трэба выпраўляць у законе, у той рэдакцыі, якая зараз існуе. Замест таго, каб выпраўляць іх, мы зноў атрымалі шэраг паўнамоцтваў дзяржавы по рэгуляванню свабоды слова. Ось Олег адзначыў тое, што змаглі дамагчыся журналісты, эксперты
каб у закон унеслі праўку, што можна праз суд абскардзіць, калі ваш там сайт, ресурс заблакавалі. Але вось Ганна Анатольевна таксама выступала з прапановай, каб і блакаванне было таксама толькі па рашэнні суда. Да. Вы сапраўды спадзяваліся і верылі ў тое, што вашу папраўку прымуць? Конечно, у меня была вот такая поддержка в лице Белорусской ассоциации журналистов. Конечно, конечно, это общемировая практика. И чтобы нам сегодня не говорили, что где-то в каких-то странах тоже идут по пути ужесточения процедур, нет. Все европейские страны чтут закон, чтут право, и верховенство права – это основополагающий принцип, которым должно руководствоваться и Министерство информации, как представители государства в том числе. И никакие доводы по поводу того, что это длительная процедура, не могут быть приняты во внимание. Потому что я уже говорила о том, что у нас есть возможность ограничить это там, до 1 дня, там, до 24 часов, там, до 3 суток, пожалуйста. Олег, ну, пагаджуся з Ганнай, мы сапраўды цалкам падтрымлівалі эту пазіцыю, разам яе абмяркоўвалі. І, шчыра кажучы, гэта не толькі ў краінах еўразвяза ёсць. Норма аб тым, каб блакаванне доступа да інтэрнэту ажыццяўлялася судамі, ёсць у пазіцыі АБСЕ, ААН, Рады Еўропы. І амаль усе краіны маюць судовую працэдуру блакавання інтэрнэт-рэсурсаў. Нагадаю, што ў Беларусі такая працэдура існуе. З экстрэмізмам наша ўлада змагаецца менавіта праз судовую процедуру. И экстремизм мы блокуем по решению суда. А вот тут, например, там из-за некой недоречной рекламы можно заблоковать сайт цалком, менавіта по решению Мининфарма. Давайте послухаем, что на гэта маё пытанне, на гэты конт вельмі эмацыйна таксама адказаў намеснік міністра інфармацыі Павел Лёгкі. Дарэчы, там у яго адказе ёсць і яшчэ одна прэтэнзія да вас, Ганна Анатольевна. Да. Мы четко объяснили свою позицию, мы, это Министерство информации, почему мы настаивали на внесудебном порядке наших действий в данном случае. И я считаю, вполне аргументированно все обосновали. Есть жизненные обстоятельства, которые требуют принятия незамедлительных решений, и принять их быстро, оперативно и пресечь правонарушение, и предотвратить беду можно, действуя только очень быстро, соответственно, во внесудебном порядке. Она прекрасно об этом знает. Вот. Поэтому добавить к этому, собственно говоря, и нечего. Я считаю, что эта норма правильная, и эта норма на данный момент в полной мере отражает ту ситуацию, которая у нас есть на сегодняшний день. И, кстати говоря, коль уж я вспомнил о заседании вот этой комиссии, да, не могу не сказать вот о чем. Уважаемая Анна Анатольевна, там в присутствии нескольких десятков человек совершенно открыто заявила, что она совершенно не против того, чтобы в информационном пространстве, в медиаполе Беларуси присутствовали средства массовой информации, которые на 100% принадлежали бы иностранцам. СМИ со 100% иностранным капиталом. Вот как у нас, собственно говоря, отдельные депутаты заботятся о национальной безопасности в информационной сфере. Но это так, к слову. Таким чином, Ганна Анатольевна, про национальную бяспеку вы не думаете в информационной сфере, а тут у нас гибридная война. Во-первых, я хочу сказать, что у меня тоже есть опыт того, что когда надо какого-нибудь оппозиционера быстренько засудить, они тоже это делают в течение трех часов. И, например, там протесты, весновые протесты, которые были против 3-го декрета, очень даже показали, когда в час ночи были проведены судебные процессы, там открыли двери суда. Почему нет? А во-вторых, я не понимаю, что такого страшного, когда все ратуют за привлечение инвестиций как внутренних, так и внешних, и почему средства массовой информации, как огромный медиарынок, да, как вид бизнеса, на котором зарабатывают во всем мире люди, которые владеют медиабизнесом, входят там в тройку, в десятку самых богатых людей мира по версии Forbes, почему мы должны этого бояться? Мы перервемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што это сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы разам з дэпутатам Палаты прадстаўнікоў Ганнай Канапацкай і намеснікам старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олегам Агеевым. Мы абмяркоўваем прыняты некалькі дзён таму у канчатковай версіі закон аб СМІ. Слухайце, не адыходзьце далёка.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. 15:20. Вітаем вас на хвалях Еўрарадыё. Пра мікрафоне Ліза Кучарава і запрашаем на кароткі інфармацыйны выпуск навінаў. Дэпутаты канчаткова ўхвалілі праўкі ў закон аб СМІ, улічыўшы асобныя прапановы журналістаў і незалежных экспертаў. Дадаўшы ў закон магчымасць абскардзіць у судзе блакіроўку сайта, дэпутаты пакінулі магчымасць блакіраваць любое СМІ без рашэння суда і патрабавання ідэнтыфікацыі каментатараў. Дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая крытычна пра внесенные косметичные поправки в закон об СМИ. Он не соответствует тому общему духу либерализации. Сохранился заявительный принцип регистрации средств массовой информации. И он, кроме того, распространился на интернет. Кроме того, явное ограничение с точки зрения экономических прав и свобод, когда индивидуальный предприниматель не может сейчас быть редакцией какого-либо средства массовой информации. Да? То есть мы, получается, с одной стороны, государство борется за то, чтобы люди находили себя в бизнесе, там, реализовывали свои экономические потребности, а тут мы одним росчерком пера говорим о том, что нет, ты не можешь быть индивидуальным предпринимателем и работать как средство массовой информации в интернет-просторах. А сегодня на дворе 21 век. Мы тут вот почти рукоплещем тому, что принят там 8-й декрет о цифровой экономике. Заявила Еўрарадыё дэпутатка Ганна Канапацкая. У Германії праваахоўныя органы затрымалі кіраўніка аўтамабільнай кампаніі Audi, якая належыць Volkswagen Руперта Штадлера. Паведамляецца, быццам Штадлер затрыманы ў рамках расследавання дызельнага скандалу. Кампанію Volkswagen вінавацяць у маніпуляцыі звесткамі пра ўзровень таксічнасці выхлапных газаў аўтамабіляў. Летась у СМІ з'явіліся звесткі, што пад следства трапілі 47 супрацоўнікаў Volkswagen. Больш інфармацыі запрашаем чытаць, слухаць і глядзець на euraradio.fm. Еўрарадыё. Злаві сваю хвалю. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова, які можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце і на канале YouTube. Мы працягваем абмяркоўваць сваімі гасцямі дэпутатам Палаты прадстаўнікоў Ганнай Канапацкай і намеснікам старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олегам Агеевым прыняты дэпутатамі парламенту закон аб СМІ. Закон яшчэ пойдзе працэдуру ўхвалення ў Савеце Рэспублікі, а таксама пойдзе на подпіс кіраўніку краіны. Але я так разумею, што вот пасля таго, як ён канчаткова пройдзе ўсе інстанцыі, будзе ўхвалены, пачне дзейнічаць, не ўсе там нейкія, скажем так, яго пункты, артыкулы змогуць дзейнічаць ужо ў той жа дзень, таму што там ёсць пэўныя такія артыкулы, якія трэба узмацняць падзаконнымі актамі. Пастановамі Саўміна, Міністэрства інфармацыі і гэтак далей. Ці могуць гэтыя пастановы змяніць нават існуючы заканадаўчы акт? Ну вось мы тут вот обсуждали уже с Олегом вообще. Очень, обратите внимание, как быстро был принят вот этот вот законодательный акт, да, то есть с момента принятия его в первом чтении до момента принятия во втором чтении прошел очень короткий промежуток времени, да, практически всего лишь там 2 месяца, и активная работа официально в Палате представителей, то есть это было один раз вот открытое заседание рабочей группы по доработке этого проекта. Поэтому точно так же смею говорить о том, что и необходимые в развитии этого закона постановления будут приняты точно так же. Но мы уже с Олегом выработали позицию того, что мы будем участвовать и в принятии вот этих вот постановлений, которые будут приняты в развитии, и будем готовить все-таки в качестве нового проекта закона о внесении изменений в закон о СМИ те поправки, которые не вошли в этот
проект, но которые с точки зрения как бы и права, с точки зрения журналистской общественности, с точки зрения европейских норм и правил важны, нужны и необходимо, чтобы существовали в белорусском законодательстве. Олег, ну я так разумею, что все ж таки яшчэ павінны быць прапісаныя конкретно процедуры, як будзе праходзіць, скажем так, гэтую рэгістрацыю інтэрнэт-СМІ ў якасці СМІ. Вот як будзе рэгістравацца там той же самый Тутбай, да прыкладу. Конкретно процедура. Конкретно процедура не прапісаная, як мы все-таки будем каментаторы, як будуць сябе ідэнтыфікаваць пры каментары, там, ці будуць это смс-кі, ці нейкія там скан паспорта трэба будзе некуды дасылаць, ці яшчэ што. Ёсць яшчэ нейкія там нюансы, што трэба будзе вот так вот падзаконнымі гэтымі актамі нармалізаваць, як кажуць. І все ж таки я вяртаюся, ці можа па выніку мы атрымаць такое, што схопімся за галаву? Ну, пагаджуся, рызыка ёсць. Ну, па-першае, асноўныя патрабаванні да рэгістрацыі сеткавых выданняў, яны зараз ужо сфармуляваны ў законапраекце ў тым выглядзе, у якім ён зараз быў прыняты ў другім чытанні. Самае цікавае, чаго трэба, за чым трэба назіраць, гэта як зараз выканаўчая ўлада сфармулюе менавіта вось рэгістрацыю карыстальнікаў, якія будуць аставляць свае каментары. І ну, розныя жарты ходзяць у сеціве. Кажуць, што патрэбна будзе 3 пісьмовых заяўлення аднесці ў Міністэрства інфармацыі, каб дазволілі высказацца ў каментары на форум. Міністэрства інфармацыі навошта 3? Я магу як мінімум 2 яшчэ установы назваць, куды трэба это ўсё адмесці. Ну, магчыма, там... Какие-то вы оптимисты. У меня вообще в голове уже, наверное, штук 5 их крутится. Ну, ёсць рызыка, што вось кожнага зараз закране менавіта рэгуляванне таго, як будуць карыстальнікі інтэрнэту ў Беларусі рэалізоўваць сваё права на свабоду меркавання менавіта ў форумах, выказваючы каментары. Мяне ўсё ж таки цікавіць, каментары там уже я пишу не вельмі часта, хоць чытаю і люблю, калі каментуюць наши эфиры. Мы, дарэчы, вот зараз звернемся да каментароў. Мне цікава іншае. Мы памятаем, як, скажем, паспрабавалі засудзіць за стрым у Фейсбуку. Вот гэта нейкім чынам вот паспрабуюць таксама рэгуляваць ці не, вот як з гэтым быць? Да, сейчас, к сожалению, существуют такие тенденции, когда власть всеми силами пытается, давайте говорить, наверное, открыто, да, заткнуть рот неугодным там, журналистам, неугодным блогерам или как-то сделать вид о том, что оно вроде как законодательными мерами пытается с этим бороться. Поэтому еще раз повторяю, что необходима такая вот большая кампания поддержки тех изменений, которые, к сожалению, не прошли, и нельзя вот сидеть сложа руки и думать о том, что вот завтра что-то хорошее напишет власть. Нет, мы точно так же будем продолжать работать над тем, чтобы в реализации подзаконными актами вот этих положений закона не произошло еще больше ухудшений по сравнению с законом тех процедур которые, и правил, которые сегодня прописаны. Олег, и все ж таки, скажем, вот затрымліваюць Петрухіна ў чарговы раз за стрым у Фейсбуку. На адпаведнасці гэтага вот закона, які зараз ёсць, можа яго адкрыць і сказаць, вот тут вот написано, что вы не маете права мяне чапаць за стрым у Фейсбуку. Ці наадварот, ему там, скажем, следчы скажа, о, а тут написано, что ты повинен нам отказать за это. Ну вот глядите, здесь трэба уважліва разбирацца. Большасць блогераў зараз затрымліваецца менавіта ну не затрымліваецца, а прыцягваецца да адказнасці. Там няма затрымання менавіта такого адміністрацыйнага, але ж пратаколы складаюць па артыкуле 22.9 Кодекса адміністрацыйных правапарушэннях. Большасць блогераў да адказнасці прыцягнута не было. Былі выпадкі ў Берасцейскай вобласці, у Гомельскай, калі міліцыя складала пратаколы, а потым на розных этапах судовага разгляду гэтыя пратаколы суд скасоўваў і ніхто да адказнасці не прыцягваўся. Толькі мы зафіксавалі адзін выпадак у Воршы, і Віцебскі суд пакінуў сіле за стрым у Аднакласніках. Што выкарыстоўвае міліцыя і суды? Менавіта забарону дзейнічаць без акрэдытацыі ў якасці журналіста замежнага СМІ. З пастановы бачна, што чалавек быў прыцягнуты да адказнасці за тое, што без акрэдытацыі на adnaklaснiki.ru замежнае СМІ ажыццяўляў падрыхтоўку і распаўсюд прадукта сродка масавай інфармацыі, і таму ён да вельмі буйнога штрафа прыцягваецца. Будзе ли працаваць менавіта вось такі падыход,
калі уступіць новы закон, я не ведаю, таму што дадаецца 2 новых артыкулу у кодекса адміністрацыйных правапарушэннях, і ў сённяшнім выглядзе гэта камічныя пратаколы насамрэч. Тое, што зараз адбываецца ў дачыненні блогераў, журналістаў, гэта жарту варта. Але ж, калі добавятся 2 новых артыкула, я лічу, што практыка крыху зменіцца, і вот па новых артыкулах уже больше будзе магчымасці прыцягваць людзей да адказнасці. Ну, я думаю, что тут вельмі важна, якая пазіцыя у чыноўнікаў. А я вот наконт стрымаў у Фейсбуку тым же самым задаваў пытанне міністру інфармацыі Алесю Карлюкевічу, які таксама вельмі канкрэтна сказаў, што ён лічыць, што за стрымы ў Фейсбуку трэба прыцягваць да адказнасці. Таму вот ці можа пазіцыя міністра, скажем так, быць як падставай для, як это вы юрысты кажаце, правапрымяняльнай практыкі? Глядзіце, па-першае, менавіта за механізм распаўсюду інфармацыі нікога прыцягваць да адказнасці немагчыма і нельга. Вось толькі калі любы стрым, дзе б ён не распаўсюджваўся, калі ён выходзіць па сваім змесце за тыя абмежаванні, якія зараз прапісаны законам, вось за гэта, я лічу, магчыма прыцягваць да адказнасці. А вось толькі праз крытэрый стрым у сацыяльнай сеткі ці там у YouTube ці ў нейкім іншым месцы, гэта не той крытэр, праз які трэба вызначаць, каго прыцягваць да адказнасці. Спадар Ягана, все ж таки, як вы думаете, тое, што зараз той же самы Тутбай, там ці іншыя інтэрнэт-рэсурсы, якія не лічыліся афіцыйна СМІ, атрымаюць магчымасць зарэгістравацца і стаць СМІ. Ці дрэнна это? Вот раней, скажем так, у палату прадстаўнікоў адмаўлялі в акрэдытацыі Тутбая корэспандэнта за тое, што вы ж не СМІ, чаго мы будзем вас сюды акрэдытоўваць. А тут зараз яны СМІ, все нормально. Все ж таки крок наперад, не? Ну, давайте попробуем найти положительные моменты. И вот я как законодатель и как юрист говорю о том, что я вижу плюс в том, что если Тутбай станет средством массовой информации, то по закону о защите авторских прав он сможет использовать авторскую продукцию и не платить за это деньги, да, то есть, ну, потому что это будет средство массовой информации, у него вот есть такая привилегия, такое преимущество. Но я не думаю, что если вы поговорите там тоже с руководством Тутбай, они скажут, что это большой шаг вперед, да, и потому что, давайте говорить сегодня честно, правила игры между государством и средствами массовой информации неравные. И у нас, к сожалению, средств массовой информации сегодня намного больше ограничений, чем каких-то прав. И в рамках, когда средства массовой информации может быть закрыто за непонятно по каким критериям, и это ограничивает и их работу, и ограничивает их бизнес, и это ограничивает нас, вот, граждан, на право к доступу информации, на получение достоверной информации, да и на оценку этой информации, потому что любой грамотный человек, он понимает, что ему нужно послушать, может быть, 3, а может быть, 5 мнений, может быть, они могут быть абсолютно разные для того, чтобы где-то прийти к собственному мнению, собственно, сделать собственный вывод. Олег, хотели дадаць нешта? Так, я хотел дадаць, што асноўная праблема тут будзе ў чым. Што некаторыя, тыя, якія зарэгіструюцца ў выглядзе сеткавых выданняў, яны атрымаюць тыя бонусы, якія ёсць менавіта ў СМІ, у медыа. Але ж мы выступалі за тое, каб усе інтэрнэт-рэсурсы мелі тыя ж самыя бонусы. Тыя, хто не пройдзе рэгістрацыю, яны больш не змогуць спасылацца, напрыклад, там, на таямніцу інфармацыі, якую там гарантуе журналістам зараз сёння закон аб інфармацыі. Вось як вы казалі, яны не смогуць звяртацца па акрэдытацыю. Гэта дрэнна. Я лічу, што кожнае выданне сеткавае, кожны інтэрнэт-рэсурс, кожны блогер, калі ён хоча получыць інфармацыю аб дзейнасці дзяржаўных устаноў, ён павінен гэтую акрэдытацыю атрымаць і асвятляць дзейнасць гэтых дзяржаўных устаноў. А так мы ствараем нероўныя ўмовы для сеткавых выданняў і для ўсіх астатніх. Святлана Галавач пытаецца, вот, дарэчы, сапраўды, можа быць, было б цікава, законапраекты прыходзяць у палату прадстаўнікоў, і там напісана, накіравана ў палату прадстаўнікоў, там, саветам міністраў, ці адміністрацыяй прэзідэнта, ну, ці ў лепшым выпадку, там, міністэрствам, можа быць, нейкім профільным. Пытаецца, а ці можам мы пачуць прозвішчы і імёны аўтараў законапраектаў, гэтыя законы, тых, хто гэтыя законы прасоўваюцца, бо іншы раз думаеш, ці ўвогуле. Ладно.
Тут уже Да, покинем. я, наверное, сейчас не вправе озвучивать тех лиц, которые были ответственны за подготовку этого законопроекта, да, но они известны. Вы маеце на увазе за падрыхтоўку гэтага законопроекта у палате прадстаўнікоў ці тых, хто распрацоўваў? Тот, кто работал над первоначальной редакцией, над той редакцией, которая поступила в палату. То есть, ну, такие конкретные имёны яны Да, ёсць. и имя, фамилия, должность. А гучыць не. Ну, я считаю, что это по меньшей мере некорректно. Это же не... Вот если вы спросите... Вот если я подготовила законопроект, я с гордостью скажу, что вот этот законопроект подготовлен депутатом Палаты представителей Анной Конопатской. А краіна і журналісцкая супольнасць, которая зараз павінна шпаркім крокам развівацца, яна герояў імёны не мусіць ведаць? Ну, шчыра кажучы, мы іх ведаем, але ж таксама я лічу, што пакуль дзяржава не раскрыла гэту таямніцу. Магчыма, ёсць нейкія абмежаванні да таго, але ж, ну, вядома, хто падпісвае. Ну, шчыра кажучы, кожны накіроўваюць у палату прадстаўнікоў кіраўнікі тых органаў, якія распрацавалі. І калі не памыляюся, калі глядзець на законопроект падрыхтаваны, напрыклад, з Савета міністраў, кіраўнік Савета міністраў, ён ставіць свой подпіс пад накіраванне. Потому что правом законодательной инициативы обладает не конкретное министерство, а Совет министров. Поэтому... Но вот возвращаясь к вашему вопросу, это, наверное, вот как раз-таки и степень ответственности власти перед людьми, да? То есть настолько наша власть все привыкла делать там за закрытыми дверями на коленке, что она не может... Она вроде как выносит законопроект на обсуждение, но она не может сказать, что я разработал вот этот законопроект, потому что этот человек там за это получил заработную плату, и на все вопросы он готов отвечать. Цікавая вот думку я пачуў таксама ад Людмілы Чэкінай наконт таго, що ж такі, каму больш быў патрэбны гэты законопроект, журналістам ці дзяржаве. А вот ваше меркаванне хацелось бы пачуць, все ж таки, для чаго быў зроблены гэты законопроект і прыняты гэты закон. Ну, одно меркаванне там напярэдадні сесіі АБСЕ, але ўсё ж таки, вот што гэтым законам дзяржава, якія мэты хацела дасягнуць? Ну, вот моя точка зрения именно в том, что сейчас власть готовится там к выборам, которые будут в 2019-2020 году, и ей как нельзя больше сегодня необходимо именно контроль над любым медиапространством и над любым как бы проявлением инакомыслия, может быть, да, потому что, посмотрите, раньше власть могла купить общество там повышением заработной платы, да, там незаработанными по 500. У власти сейчас нету таких финансовых возможностей покупать лояльность белорусского общества. Оно не может повысить пенсии, оно не может уже который год там обещать заработные платы, а провозглашенное социальное государство уже не работает. Поэтому, к сожалению, власть пошла по пути усиления контроля. Олег, коротко, лібералізацыя ці ўсё ж таки пасіленне кантролю? Ну, вот паглядзіце, гэты законопроект накіраваны на ўзмацненне кантролю, і з гэтым усе згодныя. Журналістам гэта дакладна карысці ніякай з гэтага няма. А чаму ўлада робіць так, чтобы ўзмацніць кантроль? Мне здаецца, што пагроза уплыва менавіта на думкі свайго электарата, назовём так, яна адчуваецца ва ўладзе. І калі выходзіць на галоўныя пазіцыі ў рэйтынгу крыніц інфармацыі, незалежныя ад дзяржавы крыніцы, яна будзе з гэтым спрабаваць зброя, якая ёсць у выглядзе блакавання сайтаў, змагацца. Таму гэта вайна за думкі беларусаў, і дзяржава спрабуе ў гэтай вайне рабіць вось так гвалтоўна, заваёўваць сабе некую тэрыторыю. Дзякуй вялікі. Ну, будзем працаваць як можам лепш і ў гэтых умовах. Мае сённяшнія госці, дэпутат Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олег Агеяў, абмяркоўвалі закон аб СМІ. Думаю, што вы не пакінеце это пытанне па-за ўвагай надалей, будете рабіць, што можаце. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё.